топ-5 фактаў пра баі ў Курскай вобласці. З усіх так званых дружалюбных Расіі дзяржаў уварванне Украіны ў Курскую вобласць асудзіла толькі Сырыя. Лукашенко заклікаў Расію і Украіну скончыць бойку. Гэта першае ўварванне замежных войскаў у Расію пасля заканчэння Другой сусветнай вайны. Прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін запатрабаваў выціснуць суперніка. Баявыя дзеянні ён назваў маштабнай правакацыяй. Усяго украінцы кантралююць 92 населеныя пункты ў Курскай вобласці. Пра гэта заявіў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Ён адзначыў, што мэта ўкраінскага наступу стварэнне буфернай зоны, а не акупацыя тэрыторыі Расіі. Збройныя сілы Украіны ўзялі ў палон сотні расійскіх вайскоўцаў і падарвалі 3 масты, важныя для матэрыяльна-тэхнічнага забеспячэння расійскіх войскаў. Камандаванне Расіі вымушана было перакінуць свае войскі ў Курскую вобласць з іншых раёнаў, дзе ідуць баявыя дзеянні. Наступ Украіны ў Курскай вобласці ідзе ўжо 2 тыдні.